У Беларусі 21 гадзіна, на Белсаце аб'ектыў. І сёння галоўнае. Адзіная валюта з Расіяй. Каму гэта выгадна? Калі Беларусь страчвае сваю ўласную валюту, то яна страчвае значную частку суверэнітэта і незалежнасці. Хто дапаможа пагарэльцам? Я обещаю, что если ничего не решится, я стану на площади и буду жить там. Ничего, палатки разобьем и будем жить. Пускай милицию забирают куда хотят. Рыцары ў горадні. Это перший средневечный фест у нашем городе. Перший. Расія і Беларусь узгаднілі 90% праграмы паглыбленай інтэграцыі, заявіў расійскі міністр эканамічнага развіцця Максім Арэшкін пасля перамоваў з беларускім калегам Дмітрыем Крутым у Маскве. А на наступным тыдні падчас сустрэчы прэм'ер-міністраў у Менску высокія чыноўнікі дзвюх краінаў будуць адпрацоўваць дарожную мапу інтэграцыі, дадаў Арэшкін. Напярэдадні старшыня Цэнтрабанку Расіі пацвердзіла, што ідуць перамовы аб стварэнні адзінай валюты, але без падрабязнасцяў. Что касается переговоров с Беларусью, они действительно ведутся, но в очень начальной стадии. Я напомню, что у нас в союзном договоре речь шла о, возможно, переходе и к единой валюте. Но еще раз, мы только на начальной стадии обсуждений. Афіцыйны Менск пакуль аніяк не пракаментаваў заявы Набіулінай. А што думае пра адзіную з Масквой валюту беларускае грамадства? Это упростит наши взаимоотношения, в том числе финансовые, денежные. Это дополнительные затраты. Это нужно будет выделить деньги, эти деньги изъять из оборота, дополнительно напечатать. Ну это зачем? Это новый будет рычаг давления России на Беларусь, единая финансовая система. Это просто скорее тогда будет означать, что государство у нас станет единым, что мне абсолютно не нравится. Мы за суверенитет. Никакой валюты совместной. Супраць фінансавага аб'яднання з Расіяй ёсць чыста эканамічныя прычыны. Развитие экономики России затормозилось, и Белоруссии тоже. И прогнозы развития экономики не очень приятные, и российской, и белорусской. Так, поэтому трудно ожидать устойчивость валюты. Але палітыка, перадусім, для ўладаў Расіі далейшая інтэграцыя з Беларуссю азначае адзіную валюту, і гэта мусіць быць расійскі рубель, падкрэслівае палітолог Валер Карбалевіч. А для беларускага кіраўніцтва такі варыянт абсалютна непрымальны, бо адмова ад нацыянальнай валюты азначае страту значнай часткі незалежнасці. Па магчымасці весці самастойную макраэканамічную палітыку Беларусь по гэтым паказчыку будзе на ўзроўні расійскай губерніі. Пра перамовы аб пераходзе да адзінай валюты ў межах так званай саюзнай дзяржавы роўна тыдзень таму падчас форуму ў Санкт-Петербурзе заяўляў усё той жа Максім Арэшкін. Міністр падкрэсліў, што гэта прэзідэнцкі ўзровень абмеркавання. Якраз учора Пуцін і Лукашенка сустракаліся на саміце шанхайскай арганізацыі супрацы ў Бішкеку, але ці размаўлялі яны пра адзіны рубель, грамадзянаў не паінфармавалі. Закрытасць і нават сакрэтнасць замежнапалітычнай дзейнасці ўладаў прыкмета дыктатуры, як у Маскве, так і ў Менску, мяркуе Валер Карбалевіч. Лукашенко уяўляе сябе як некі сярэдневяковы феадал, князь, як ён сваімі подданымі можа нешта абмяркоўваць нейкія пытанні палітыкі. Паводле афіцыйных паведамленняў, інтэграцыйных перамоваў кіраўнікі Расіі і Беларусі не праводзілі. Была толькі кароткая гутарка пра цякучку і дамова яшчэ спаткацца. Затое сустрэчы з іншымі прэзідэнтамі у Лукашэнкі былі больш доўгімі і змястоўнымі. Яраслаў Сцешык, Белсат. Еўрапейскі звяз асудзіў выкананне чарговага смяротнага прысуду ў Беларусі, ды зноў заклікаў Менск увесці мараторый на смяротнае пакаранне. У сваёй заяве еўразвяз выказаў спачуванні сваякам забітых Александрам Жыльнікавым ды Вячаславам Сухаркам, аднак разам з гэтым асудзіў і забойства злачынцаў, заклікаўшы Беларусь падтрымаць пазіцыю цывілізаваных краінаў. Афіцыйна апошняе смяротнае пакаранне ў Еўропе адбылося ў 96-м годзе, тым часам як у Беларусі, пачынаючы з 90-га, расстралялі не менш за 400 чалавек. Смяротнае пакаранне ў нашай краіне асуджае не толькі Еўрапейскі звяз, але таксама АБСЕ ды шэраг іншых міжнародных арганізацыяў.
Заўтра кошты на аўтамабільнае паліва ў Беларусі зноў зменяцца і гэтым разам зменшацца на 1 капейку. Як паведамляе дзяржаўны канцэрн «Белнафтахім», кошты зніжаюцца ў адпаведнасці з прынятай палітыкай паэтапнага змянення цэнаў на аўтамабільнае паліва і ў сувязі са зніжэннем коштаў на нафту. Такім чынам, з 16 чэрвеня за літр АІ-92 К5 еўра аддамо рубель 57 копеек, на 10 копеек болей за АІ-95 і дызельнае паліва. Літр бензіну АІ-98 будзе каштаваць рубель 89 копеек. Гэта 17-я змена коштаў на паліва сёлета. Тыдзень таму некаторыя віды бензіну таксама патаннелі. Аднак пераважна кошты на паліва растуць. Агулам летась цэны на бензастанцыях выраслі на 20%. Прыкладна такі ж рост прадбачыцца і сёлета. Трагедыя, якая змяніла лёс адразу некалькіх сем'яў. Агонь знішчыў усе іхнія рэчы. Людзі апынуліся літаральна на вуліцы. Цяпер яны змагаюцца за тое, каб займець жыллё. Ну вот мама спит здесь, а я сплю в той комнате. Потолки уже видите сами. Ну там дырка. Потолки провисшие, это от воды. Дырка. Это если еще пойдет дождик, еще один раз, уже все будет. Тут уже Потому все что нам идти некуда. Пажар на вуліцы Зарэчнай у Смалявічах здарыўся ў ноч на 8 чэрвеня. Запалаў дом на 4 кватэры. Ніхто не загінуў толькі дзякуючы суседу, які своечасова заўважыў агонь і разбудзіў жыхароў. Ну, я в тот момент на работе был, вот мне самому позвонили где-то в часа 3 ночи, и все, я на такси приехал сюда, ну тут уже все горело, конечно же. У меня там документы в комнате остались, вот, и переживал, чтобы они только не сгорели. Паводле жыхароў, дом, у якім яны жылі, называлі панскім, бо яго будавалі яшчэ да вайны. Прыватызаваць кватэры ў ім не атрымалася, бо уласнік, мясцовая птушкафабрыка, у свой час запатрабаваў занадта вялікія грошы. З маёмасці ў людзей засталося толькі тое, у што былі адзетыя. Вось гэтыя парэшткі ўсё, што засталося пасля пажару ад шматкватэрнага дома. І ўжо 8 дзён 25 жыхароў, у тым ліку 6 непаўнагадовых, застаюцца на вуліцы. Харчы, адзенне і грошы пагарэльцам прыносяць суседзі і чужыя людзі. Ад уладаў дапамогі ніякай. Так цвердзяць самыя пацярпелыя. З іхных словаў, адной сям'і з дзецьмі магчыма выплаціць разовую матэрыяльную дапамогу, і тое праз 2 тыдні. Іншым аніякай дапамогі нават не абяцаюць. Смолевич, наши это начальники, ничем не помогли. Обыкновенные люди помогают одеждой, деньгами, постельная, там обувь, всю, вот мебель. Вот привозят нам, сами привозят. Еду иногда, потому что знают, что мы на улице, нам есть нечего. И купить не за что. 3 дня назад, в 12:30, заместитель председателя сказал, что в 12:30 собирайтесь все возле дома, мы приедем с комиссией и все будем смотреть и решать. Все жильцы собрались в 12:30, никого нет, только 2 женщины объясняют, как получить помощь от Красного Креста. Тэлефануем у кіраўніцтва Смалявіцкага раёну. Тут нас запэўнілі, што праблема жылля для пагарэльцаў ужо развязваецца. Кому трэба, тот ведае и нечто робить для этого. Насколько я понимаю, им выделят квартиру. Это уже происходит. Пагарэльцы ж кажуць, што згодныя на сацыяльнае арэнднае жыллё, але ім прапаноўваюць пакоі ў інтэрнаце вёскі Жажэлка, што за 15 кілометраў ад Смалявічаў. Дом престарелых там их есть. Вот они предлагают туда временно. А это если туда поедешь временно, то это на постоянно. Я живу у подруги, она предоставила нам с сыном небольшую комнату, которая была свободна. Ну и вот как-то у нее ютимся. Тоже предлагали комнату в Жажелке, но добираться и оставлять ребенка непонятно где я не хочу. Я обещаю, что если ничего не решится, я стану на площади и буду жить там. Ничего, палатки разобьем и будем жить. Пускай милицию забирают куда хотят. Но так обращаться с людьми нельзя. 21 век, и чтобы не было резервного жилья. Пацярпелы адзначаюць яшчэ адну акалічнасць. На мапе Смалявічаў іхняга згарэлага дому даўно няма. Будынак лічыцца знесеным, а на ягоным месцы зялёная зона. Галіна Бакунчык, Белсад. Канстытуцыйны суд Малдовы за 5 хвілінаў адмяніў свае пастановы, якія нядаўна прывялі да палітычнага крызісу ў краіне. Яны датычылі нелегітымнасці папярэдняга парламенту. У выніку дэмакратычная партыя сышла ў апазіцыю, а ў краіне ўтварылася фактычнае двоеўладдзе. Толькі напярэдадні ўвечары кіраўнік аднаго з 2 урадаў Павел Філіп сышоў у адстаўку, а новую ўладу ў складзе хутчэй прарасійскіх сацыялістаў Ігора Дадона ды праеўрапейскага альянсу АКУМ Майі Санду ўжо прызналі ўплывовыя дзяржавы Еўразвязу, а таксама Расіі
Алексея. Наступныя 2-3 дні вельмі важныя для нашага будучага шляху. Адказнасць, за які мы ўзялі ўсе разам. Мы мусім адчуваць адказнасць ды быць вельмі уважлівымі да ўсіх дэталяў. Напярэдадні лідар дэмакратычнай партыі Малдовы Уладзімір Плахатнюк пакінуў краіну. Паводле прэс-службы партыі часова, нібыта каб наведаць сям'ю. Аднак, як піша мясцовая прэса, алігарх збег з краіны, каб пазбегчы магчымага пераследу. Польская зорка ўзышла па-над Менскам. Сёння беларуская сталіца прэзентуе культуру нашых заходніх суседзяў. Дзень Польшчы ў Менску распачаўся тэатралізаваным шэсцем ад галерэі Міхаіла Савіцкага да ратушы. На чале працэсіі быў лайконік, адзін з сімвалаў польскага Кракава. Татарскі вершнік у экстравагантным усходнім строі, тюрбане ды з булавой у руцэ. Зрэшты, самае цікавае, як заўжды, наперадзе. Кульмінацыяй з'яўляюцца канцэрты. Прыязджае Golden Life. Гэта будзе апошні пункт праграмы. І зазвычай гэты пункт праграмы збірае найбольшую колькасць прыхільнікаў, найбольш людзей. Але мне здаецца, ўсё будзе фантастычнае. Na więcej ludzi, ale wydaje mi się, że wszystko będzie fantastyczne. Аднак, як прызнаецца ў размове з Белсатам польскі амбасадар Артур Міхальскі, асабіста яго найбольш цешаць зусім іншыя музычныя пункты сённяшняй праграмы. Гэта выкананне твораў знакамітых нарадзінцаў беларускай зямлі Чэслава Немана і Станіслава Манюшкі. Маем 200-годдзе Станіслава Манюшкі, і мы знаходзімся ў Менску. Месцы гэтак моцна звязаным з Манюшкам. Ён нарадзіўся 50 кіламетраў адсюль, а літаральна там, дзе будзем святкаваць, хадзіў у гімназію насупраць катедры, у якую ён таксама хадзіў. Мы знаходзімся ў цэнтры жыцця Манюшкі. Зрэшты, знайсці нешта сваё праграма Дня Польшчы давала магчымасць літаральна кожнаму наведніку. Акрамя песень і танцаў, у менскім верхнім горадзе сёння працавалі дзіцячая пляцоўка, каляровы цырк з хадульнікамі і акрабатамі, разнастайныя майстар-класы, моўна-адукацыйны кірмаш, літаратурныя, тэатральныя ды і інфармацыйныя пляцоўкі. Адбылася і творчая сустрэча са знакамітым польскім пісьменнікам і навукоўцам Янушам Леонам Вішнеўскім. Падабаюцца ўсе. Ну, то есть вот Россия была, это поляки, и каждый показывает свое. И дай Бог, чтобы это вот житье обрадовало это день, ну, чтобы это жило, чтобы нас был мир, чтобы люди объединались. Я рада за Польшу и рада, что наша Беларусь каждый год встречается с поляками. Очень рада. Люблю. Любоў да сваёй радзімы, да сваёй гісторыі, да сваёй культуры, вось гэтага у палякаў не адняць. Яны ў гэтым плане вылучаюцца тым, што трымаюцца сваіх каранёў. Арганізатарамі імпрэзы сталіся Менгарвыканкам і амбасада Польшчы ў Беларусі. І трэба то наше суседство адкрываць на ново. Трэба нашае суседства адкрываць наноў. Трэба зрабіць, каб мяжа нас больш лучыла, а не падзяляла. Гэта няпроста, але ўсё-такі можна зрабіць. То не ёсць проста, але можна зробіць. Дарэчы, у падобным фармаце у Менску ўжо адбыліся дні Швецыі і Вялікай Брытаніі. Ну што ж, чакаем новых гасцей і новых знаёмстваў. Валер Руселік, Белсат. Гэта першы сярэднявечны фэст у нашым горадзе. Першы. Дагэтуль не было ніводнага. Была спроба зрабіць турнір, калі не памыляюся, у 98-м, але гэта была так, некая дзецкая бадзянка, але яна была прысвечана пабедай у бітве пад Оршай. Это исторические реплики средневековых украшений, копии, то, что находится там в музеях, там, как бы, этот товар, ну, непосредственно для рыцарей, как детали к костюму ориентирован, так и на туристов. Люди, как мы, они вот издавна, как говорится, одевали людей, обували, им делали продукцию, будь то в дом там какие-то те самые, не знаю, кочерга, ухват там в печь, завесы на двери, в конце концов, оружие, если надо оборонять свою землю, те же самые доспехи.
Поэтому надо себя показать и других посмотреть. Навальніцы з моцным ветрам пры тэмпературы плюс 31. Гэткі прагноз надвор'я на заўтра. У сувязі са спёкаю уведзеная забарона на наведванне лясоў у 82 раёнах. Інтэрактыўную мапу абмежаванняў можна зірнуць на сайце Міністэрства лясной гаспадаркі. У сваю чаргу медыкі папярэджваюць пра неабходнасць трымацца правілаў бяспекі пры спёцы, піць больш вадкасцей, насіць лёгкую адзежу, пазбягаць цяжкой фізічнай нагрузкі.